Чаму Лукашенко зноў крычыць і якія казкі ён расказвае? Колькі сілавікі зарабілі на палітычных справах і якую страшную інфармацыю выпадкова апублікавалі чыноўнікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Дикие навіны сёння прыйшлі з России. Памёр галоўны расійскі апозіцыянер Алексей Навальны. Па афіцыйнай версіі яму стала кепска ў калоніі і выратаваць яго не змаглі. Нібыта у яго адарваўся тромб. Сям'я Навальнага пакуль не пацвярджае і не абвяргае гэтую інфармацыю. Нагадаем, што ў 2020 годзе палітыка атруцілі навічком, пасля чаго ён лячыўся ў Германіі. У пачатку 2021 года Навальны вярнуўся ў Расію і адразу быў затрыманы і адпраўлены ў калонію. Ён меў судзімасць і умоўны тэрмін. Пасля вяртання умоўны тэрмін замянілі на рэальны. Затым былі яшчэ некалькі прысудаў за махлярства і экстрэмізм. Агулам Алексею Навальнаму выпісалі аж 19 гадоў зняволення. Яго пастаянна катавалі карцерам, а ў снежні перавялі ў калонію за палярным кругам. Праз 3 месяцы яго не стала. Алексею Навальнаму было 47 гадоў. Страшныя фантазіі Лукашэнкі. Сёння ён прыехаў на агульную нараду Белкаапсаюзу, дзяржаўнай арганізацыі, якая з гадамі дэманструе ўсё горшыя фінансавыя вынікі. Мерапрыемства чакалася панылым, але ж Лукашенко вырашыў разнастаіць яго інсайдамі, паверыць у якія вельмі складана. І адразу са старта выдаў палітычны стендап-канцэрт пра тэрарыстаў і ворагаў. Нагадаем, што учора з'явілася інфармацыя пра загадкавую актыўнасць сілавікоў у Лельчыцкім раёне побач з украінскай мяжой. Улады супакоілі людзей, што гэта проста вучэнні, але сёння Лукашенко заявіў цалкам супрацьлеглае. Па яго словах, гэта былі не вучэнні, а сапраўдная контртэрарыстычная аперацыя, падчас якой нібыта злавілі некалькіх дыверсантаў, украінцаў і беларусаў. Только сегодня задержали несколько диверсантов на украинской границе. С помощью дронов по болотам некоторые из украинских граждан переползали на нашу границу, перебрасывали взрывчатку для совершения диверсий прежде всего на территории России и Беларуси. Только что закончилась контртеррористическая операция, которую вы даже не заметили. И хорошо. Это не ваше дело. Тут цікава нават не тое, што Лукашенко фактычна здаў хлусню сваіх чыноўнікаў. Тое, што аперацыя сапраўдная, яшчэ далёка не факт. Можна згадаць казкі ўладаў пра прарыў мяжы на джыпе ў 17 годзе, дыверсантаў у лясах у 20-м ці хаця б гродзенскага тэрарыста ў ідыёцкім парыку, якога нібыта летась забілі сілавікі. Гэтымі выдумкамі лукашэнкаўцы актыўна палохалі беларусаў, а пасля пра іх больш ніколі не згадавалі. Таму і цяпер, нават калі нешта і адбывалася, трэба уважліва сачыць за паведамленнямі чыноўнікаў і сілавікоў, бо не выключана, што гэта магла быць чарговая правакацыя спецслужбаў. Але далей цікавей. Лукашенко накінуўся з крытыкай на дэмакратычныя сілы, якія нібыта прапаноўвалі палякам заходнія рэгіёны Беларусі ў абмен на часткі Бранскай, Смаленскай і Пскоўскай абласцей Расіі у выпадку яе паразы ў вайне. Але ж дзе і ад каго ён пачуў такія прапановы, Лукашенко не ўдакладніў, але паабяцаў барацьбу і ў чарговы раз, каб абразіць сваіх палітычных праціўнікаў, выкарыстаў беларускую мову. Это новые демократичные улады вядуць перамовы на Западе на гэты рахунак. Праўда, пра бразганне гусеніцамі і жаданне захапіць палякамі захад Беларусі Лукашенко расказвае апошнія некалькі гадоў, але нейкіх доказаў гэтаму за гэты час так і не з'явілася. А вось пра пашырэнне краіны за кошт расійскіх земляў гэта нешта новае. Магчыма, гэта чарговая спроба прадэманстраваць Пуціну важнасць Беларусі як партнёра і буфера паміж Расіяй і краінамі НАТО. І таксама выпрасіць новы пакет дапамогі. Таксама цікава, што ўжо на другой нарадзе запар Лукашенко расказвае пра свае страхи. Подавляющим большинством наблюдаете за президентом и видите, что я очень жестче ставлю задачи перед соответствующими министерствами, ведомствами и требую с кадров. Это не случайно. Я очень боюсь, что вы можете и другие расслабиться. К чему приводит расслабление, вы уже знаете. Затым, гаворачы пра забеспячэнне прадуктамі вяскоўцаў, Лукашенко зноў падняў тэму старасці і зноў вельмі усхваляваўся, што будзе з ім і яго паплечнікамі на пенсіі. С деревни страна пошла. Наша страна, мы все своими корнями куда-то уходим в деревню. Да и большинство здесь сидящих вас – это деревенские люди. Но почему мы так относимся к своим родителям?
Мы же завтра будем такими же. И к нам так будут относиться. Што ж тычыцца непасрэдна працы Белкаапсаюза, то тут усё стандартна скончылася загадамі і даручэннямі, якія слаба спалучаюцца з бягучай эканамічнай абстаноўкай. Закрыліся вясковыя крамы і перасталі ездзіць аўталаўкі. Дык абнавіце аўтапарк, а прадукты хай возяць разам з поштай. Перасталі працаваць хлебазаводы ў некаторых райцэнтрах, дык пастаўце печку і вырабляйце хлеб зноў. Трэба вырашаць праблемы жорстка, дык вырашайце жорстка, але каб усё запрацавала. Карацей, шмат словаў, а на справе сітуацыя з гадамі становіцца толькі горшай. Ну а скончылася ўсё як звычайна. Лукашенко пачаў вучыць чыноўнікаў, як выпякаць хлеб і проста перайшоў на крык. Вы что, вообще, простите меня, очумели и от людей оторвались? Ну, сделайте вы им этот цех, поставьте эту мешалку, которая тесто крутит, форму и печку, и они будут выпекать этот хлеб и продавать. Вот что я от вас требую, это пример для всех. Міністэрства юстыцыі Беларусі выпадкова падзялілася інфармацыяй, якую ўлады ўсяляк хавалі. І гэтая інфармацыя катастрафічная. На сайце ведомства з'явіўся артыкул пра цікавыя факты і рэдкія імёны мінулага года. І там паміж розных статыстычных звестак Мін'юст даў лічбу зарэгістраваных актаў аб нараджэнні, то бок колькі дзяцей з'явілася на свет у Беларусі за мінулы год. Па звестках таго ж Мін'юста летась у краіне нарадзілася 65 000 чалавек, але многа гэта ці мала, катастрафічна мала. Гэта найніжэйшы паказчык за ўвесь час, што вядуцца падлікі. Для параўнання, яшчэ 10 гадоў таму у Беларусі нараджалася 118 000 дзетак. То бок сітуацыя пагоршылася амаль удвая, і нават у ваенны час было лепш. Разумеючы катастрафічны стан, апошнія гады дзяржава трымае ў сакрэце статыстыку па нараджальнасці і смяротнасці, але яна ўсё роўна тым ці іншым чынам становіцца вядомай. Стала вядома, колькі грошай сілавікі стрэслі з беларусаў за данаты. Гэта касмічная сума. Старшыня следчага камітэта Дмітрый Гара на пасяджэнні калегіі пахваліўся, што за мінулы год у Беларусі накіравалі ў суд больш за 1300 палітычных крымінальных спраў. А таксама, па словах Гары, тых, хто зрабіў данаты, але кампенсаваў шкоду, вызвалілі ад крымінальнай адказнасці. Агульная сума такіх кампенсацый склала больш за 37 мільёнаў рублёў, ці амаль 11,5 мільёнаў даляраў. Сілавік таксама пахваліўся, што следчы камітэт трымаў дадатковыя меры, каб з беларусаў страсалі па максімуме. У Беларусі з'явіліся новыя арыгінальныя ветэраны. Учора па ўсёй краіне адзначалі 35годдзя вываду савецкіх войскаў з Афганістана. Пэўны час ваенныя дзеянні ў гэтай азіяцкай краіне лічыліся памылкай, а ветэраны ахвярамі савецкага кіраўніцтва, якіх кінулі забіваць і гінуць далёка ад дома дзеля не вельмі зразумелых мэтаў. Але ў апошнія гады афіцыйны погляд на афганскую вайну змяніўся. Вайсковае кіраўніцтва Беларусі стала заяўляць, што савецкія войскі ў Афганістане супрацьстаялі так званаму калектыўнаму захаду і змагаліся не больш не менш з экстрэмізмам. Пра ветэранаў, як пра герояў, стала пісаць дзяржпрапаганда. Іх сталі запрашаць у школы. Удзельнікамі вайны ў Афганістане дзяржава замяніла ветэранаў другой сусветнай, якіх амаль не засталося ў жывых. Урачыстыя мерапрыемствы ў некаторых гарадах набылі характар касцюмаваных шоу, героямі якіх былі ў тым ліку і ражаныя маджахеды розных палоў і ўзростаў. У некаторых гарадах такія ветэраны нават ускладалі вянкі да помніку загінулым вайскоўцам. Нейкія каментары тут, напэўна, залішнія. Ганаровую выпускніцу БДУ асудзілі за данаты. У мінскім гарадскім судзе вынеслі прысуд 27гадовай Ксеніі Ходыравай. Палітзняволеную прызналі вінаватай па 2 артыкулах крымінальнага кодекса. Гэта фінансаванне экстрэмісцкага фармавання і фінансаванне ваенных дзеянняў. Справу дзяўчыны, якая ў 18 годзе атрымала званне ганаровай выпускніцы БДУ, суддзя Святлана Макарэвіч разгледзела за 3 паседжанні і акалічнасці невядомыя. У выніку Ксеніі Ходыравай, якая амаль год правяла ў СІЗА, прызначылі 5 гадоў калоніі ва умовах агульнага рэжыму. З'явілася новая схема разводу на грошы, якая магчымая толькі ў Беларусі. На электронныя скрыні беларусаў сталі прыходзіць паведамленні, аўтары якіх пагражаюць крымінальнымі справамі па артыкуле садзейнічання экстрэмісцкай дзейнасці. Каб пазбегнуць турмы, людзям прапануюць пералічыць 20 еўра на адмысловы рахунак, інакш звесткі пра іх будуць адпраўленыя сілавікам. Калі за гэтым стаяць звычайныя махляры, то схема для іх, трэба сказаць, практычна не нясе рызыкі. Калі нехта з перастрашаных беларусаў на гэты развод павядзецца і пералічыць
пазычыць грошы, то, зразумеўшы сваю памылку, у міліцыю звяртацца яўна не будзе, бо сабе даражэй. Але нельга выключаць, што гэтая схема свядомая правакацыя сілавікоў, каб лавіць тых, хто на яе клюне. Пераходы па спасылках і пошук магчымасцяў па пераводзе грошай можна расцэньваць як патэнцыйнае прызнанне віны, і замест пазбаўлення праблем чалавек толькі накліча на сябе новыя. Што павінен умець рэктар беларускага універсітэта? Метка страляць. У вайсковай акадэміі прайшлі заняткі для кіраўніцтва беларускіх ВНУ. Як паведамляе прэс-служба Мінабароны, падчас збораў навукоўцам расказалі пра тэхнічную медыцыну, інжынерную падрыхтоўку, а таксама пра радыяцыйную і біялагічную абарону. Па выніках заняткаў рэктары паспаборнічалі ў стральбе з пісталета Макарова. Найлепшых стралкоў узнагародзілі падарункамі ад Мінабароны. У Лунінцы за палітыку асудзілі анкахворага пенсіянера. 74-гадовага Анатоля Прышчыка затрымалі 12 лютага каля дома. Нагодай для пераследу сталі ягоныя лайкі ў аднакласніках пад допісамі пра Святлану Ціханаўскую. Нягледзячы на анкалагічнае захворванне і праблемы з сэрцам, суд адправіў пенсіянера на 15 сутак за краты. Як зарабіць на чалавечай цікаўнасці амаль $2000? Ведае папулярная блогерка. У Ірыны Місмо амаль 200 000 падпісчыкаў у інстаграме. Яна займаецца тэлепаваннем і прадае курсы, на якіх вучаць, як правільна клеіць спецыяльныя налепкі-пластыры для фіксацыі мышц і суставаў. Нядаўна у дзяўчыны з'явіўся хлопец, што вельмі заінтрыгавала яе аўдыторыю. На гэтым Місмо вырашыла зарабіць. Блогерка прапанавала людзям пералічыць ёй 14 рублёў, пасля чаго прыйдзе запрашэнне ў закрыты тэлеграм-канал з усёй інфармацыяй пра бойфренда. Пасля Дня Святога Валянціна блогерка расказала пра вынікі акцыі. 421 чалавек пералічыў грошы на яе рахунак, і ўсяго атрымалася зарабіць амаль 5900 рублёў ці $1850. З гэтых грошай, праўда, як ІП, Місмо будзе вымушанае сплаціць падаткі і заплаціць адміністратарам сайта. Каб выправіць памылку, чыноўнікам спатрэбілася паўгода. Прычым спачатку яны рабілі выгляд, што ніякай памылкі няма. У жніўні мінулага года ў Слуцку паставілі памятны знак у гонар дзіцячага пісьменніка Васіля Віткі, але на мемарыяльнай дошцы прапусцілі літару «Л» у імені пісьменніка. Мясцовым жыхарам у райвыканкаме тады паспрабавалі растлумачыць, што нібыта гэта сам Вітка так падпісваў свае творы і выпраўляць нешта адмовіліся. Але падобна прыкрая памылка ўвесь гэты час муляла вочы гараджанам, таму нарэшце чыноўнікі вырашылі яе выправіць. Вось такія навіны пятніцы, але развітваемся ненадоўга. У нядзелю на нашым канале выйдзе вельмі цікавы сюжэт пра адну добра вядомую вам персону. Так што стаўце лайкі альбо дызлайкі, пішыце каментары і абавязкова падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.